Ёсць творы, якія мы лічым класічнымі, вялікімі, і адной з асабістасцяў, не абавязковай, канешне, гэтых мастацкіх выказванняў з'яўляецца уражваючая і дагэтуль іх актуальнасць. Праблема чалавека стагоддзя таму і цяпер, тыя ж занепакоенасці, страхі і жаданні, фундаментальнасць пытанняў існавання, самоты і пошуку сэнсаў. А ёсць творы, актуальнасць якіх нельга угледзець у ценях мінулага, затое можна адчуць на скуры подыхам ветру ад буры, што насоўваюцца з-за гарызонта будучыні. Фантасты 20-га стагоддзя накіроўвалі свае позіркі не назад, не ў сябе, а наперад і намагаліся разгадаць і загадзя знайсці адказы на пытанні, якія толькі рыхтуюцца паўстаць у поўны рост перад чалавекам, як асобай і як відам. Недарэмна гульня The Invincible, заснаваная на аднайменным творы польскага пісьменніка Станіслава Лема, з'явілася зараз. Зараз, калі прагрэсіўнае грамадства, ды і непрагрэсіўнае, карыстаючыся тысячамі тэхналогій штодзень, сутыкнуліся з новым, не скажу, што яшчэ выклікам, але пытаннем штучнага інтэлекту, яго прыроды, рэальнасці і магчымасці, якога раптоўна, нават у параўнанні з заснаваннем аднаго пакалення чалавечага віду, выйшла да нечаканай мяжы. На гэтай мяжы стаяць тэмы існавання пэўных прафесій, патрэбнасці прысутнасці ў іх чалавека, і калі не цалкам не патрэбнасць, дык скарачэнне колькасці занятых. Ці заменіць штучны інтэлект чалавека, ці будзе ў яго свядомасці, ці дабярэцца да яе ён сам, калі мы нават забаронім, абмяжуем, ці пакінем без дагляду. І ці можа жыццё і розум як чалавечыя паняцці ўключаць насамрэч у сябе нашмат болей? Гэтымі пытаннямі задаецца і ясна гераіня навуковай экспедыцыі рэтрафутурыстычнай будучыні. Рэтрафутурыстычнай, то бок, як на момант напісання твора уяўляліся развітыя тэхналогіі, пузатыя металічныя канструкцыі, нейкія лямпавыя трамплюкатары, пепелацыі і павукаабразныя аўтаботы. Навуковая экспедыцыя амаль што скончылася паспяхова, як па дарозе дамоў было прынята рашэнне заляцець на планету з імаверным існаваннем жыцця для даследавання. Як разумееце, ўсё там пайшло не па плане, а любыя, нават не самыя вялікія складанасці ў нас, там за тысячы светлавых гадоў ад дапамогі любога тыпу могуць мець смяротную пагрозу. Жанр гульні як распрацоўшчыкамі, так і журналістамі вызначаецца science-fiction, sci-fi ці цвёрдая навуковая фантастыка. Хаця сам Лем пасля напісання першых сваіх прыгодніцкіх твораў, за якія яго нават унеслі ў розныя спісы добрых аўтараў, выступаў з разносам і заходняй фантастыкі агулам і сваіх жа твораў. Што гэта ўсё лёгкае чытво, графаманія і не мае да навукі ніякага дачынення. Па такіх словах яго хуценька і з ганьбай павыганялі адусюль. Ну, на што яму, зразумела, было да лямпачкі. І сапраўды Лем больш цягне на навукоўца, бо для звычайнага пісьменніка ён меў занадта энцыклапедычныя веды, і яго падыход нават можна назваць якой космафіласофіяй, пытанняў існавання розуму і гэтага ўсяго. Тая ж яго праца «Сума тэхналогій» не з'яўляецца ўжо мастацкай літаратурай, а складанымі разважаннямі. Але, напрыклад, і Альбер Камю адмаўляў сваё дачыненне да экзістэнцыялізму, і тым часам лічыцца ў авангардзе гэтага філасофскага напрамку і адным з галоўных яго прадстаўнікоў у 20-м стагоддзі. Так што асабістае стаўленне Лема да навуковай фантастыкі пакінем літаратарам. Перад намі суб'ектыўна добрая sci-fi з гэтымі самымі цікавымі пытаннямі, касмічнымі даляглядамі і амаль што адсутнасцю геймплея. Не буду доўга нудзіць на гэты конт, але калі цалкам і усебакова аглядзець праект, дык робіцца зразумела, што гэта фантастычнае прыгодніцкае апавяданне, галоўнай мэтай якога з'яўляецца перадаць вам атмасферу таго, што адбываецца, даць магчымасць адчуць пустэчу закінутых планет у тысячах светлавых гадоў ад нас. Распавесці гісторыю і дапамагчы ў яе занурыцца, а не бавіць наш час выжываннем, стварэннем прадметаў, скілоў і іншага. Для пагуляць у нас ёсць не такі багаты інвентар дзеянняў. Мы будзем хадзіць, бегаць, катацца на усюдыходах і нават талерках, што адпавядаюць уяўленням невялічкіх лятаючых касмічных пасудзін таго часу. Рознае абсталяванне тыпу нейкія пікалкі і пукалкі, але ж насамрэч яны нам спатрэбяцца толькі ў пэўныя моманты бягучага сюжэта. І пры гэтым ніхто не забараняе для забаўкі бегаць з імі для аўтэнтычнасці, калі ласка. Нават можна знайсці камп'ютар з гульнёй, каб сама натуральна пабавіць час і атрымаць ачыўку. Складаных задачак тут няма, ды і простых няма.
Нам загадзя падсвечваюць пункты цікавасці, з якімі можна ўзаемадзейнічаць, і наўрад ці можна прапусціць нешта, што нам спатрэбіцца. Канешне, тут шмат дробных цікавостак і схаваных кутоў з дадатковай інфармацыі, але гэта трэба для складвання ўсеагульнай карціны, бо асноўнае вам і так стане зразумела і ясна па ходзе гульні. Перад вачамі заўсёды вялікі нататнік з калідорнай картай і паметкамі. Таму згубіцца ў гэтай пустыні можна толькі на пачатку, а там гульня вас правядзе куды і як трэба. Не гэта тут галоўнае, не геймплей, а накручаная ад пачатку гісторыя з шматлікімі пытаннямі і сапраўдным жаданнем зразумець, што тут адбылося, што з нашай гераіняй і ці выберамся мы жывымі з клятай планеты Рэгіс 3. Хто чытаў кнігу «Непераможны Лема», пэўна ведае ўсё і валодае асноўнымі спойлерамі, нават калі гісторыя можа крыху адрознівацца, бо я сам да яе так і не дабраўся. Таму, пэўна, варта было бы сказаць, што яна цалкам цікавая і самастойна і зайшла чалавеку, які не бачыў арыгінал. Але даследчык унутры мяне стаў у позу, бо ў гульні, дзе самае адзінае важнае сюжэт, па кнізе і не ведаць, што там было, недапушчальна. Ды чытаць потым насычаныя бурбалкамі самазадавальнення каментарый, што кніга лепей, мне трэба было спачатку прачытаць перад тым, як рабіць гэты агляд, я не хацеў. Для вас пройдзе пару секунд, а я жа вылучу на вывучэнне арыгінала The Invincible ад Лема каля 8 гадзін свайго часу. Так, я прынёс вам шок-кантэнт. Адкрыццём было тое, што сюжэт гульні не цалкам па кнізе, так бы мовіць, а з'яўляецца сапраўдным прыквелам падзей за аўтарствам Лема. Распрацоўшчыкі зарабілі да халеры працы, так што не торкаючы спойлерамі ва ўсе бакі, магу сказаць, што і тым, хто чытаў, будзе цалкам цікава паглядзець на гульню, якая прынясе шмат новага. Не зусім шмат, бо асноўная ідэя, канцэпцыя застаюцца тыя же, але падзеі іншыя, толькі будзем лавіць нейкія адсылкі да прачытанага. Агулам кніга я нібыта працягнуў прыгоду з гульні, і гэта было вельмі крута. І вам такое раю, калі ёсць час. Зразумела, сцэнарысты-распрацоўшчыкі далёка не такога ўзроўню, як Лем, і гэта відавочна і бачна. Нават іншыя выразы патрапілі сюды прама з кнігі. Напрыклад, у фінале гульні прагучаць амаль даслоўна ідэі помсты і пакарання акіяну за утопленых маракоў. Гэта не спойлер, а для тых, хто уважліва чытаў. У самой гульні, зразумела, закладзены пісанкі тыпу цыгарэт Лэмі ці ўзгадванне пісьменніка ў бартавых запісах, так што пакалупацца трэба, каб знайсці цікавостачкі ад распрацоўшчыкаў. Я ўспрымаю яе не як гульню, а проста чытанне новага фантастычнага апавядання. Праз хваробу, якая на гэтым тыдні мяне крыху падбіла, гульню даўжыні ўсяго 6-7 гадзін я праходзіў за некалькі прысестаў, нават першы трапіў на стрым, які можаце паглядзець на YouTube-канале Рудзі Стрымы ці ў Твічы. Дык вось, праходзячы часткамі, я нібыта чытаў аповед у некалькі падыходах па вечарах, і як аматар падобнага жанру атрымаў цалкам задавальненне. Яна павольная і падыдзе, калі вы хочаце занурыцца ў атмасферу, а не нейкі баявік. Недзе прыйдзецца пахадзіць, глядзець па баках, пачытаць розныя запісы, якіх насамрэч не мільёны, як можаце чакаць, але большасць з іх сапраўды цікавыя, як, напрыклад, апісанні даследаванняў навукоўцаў на адной з баз. Стылістычна прывабная, прыгожыя касмічныя краявіды, не напружвае, з добрым масівам навуковасці, зразумела, з такой першакрыніцай. З займальнай гісторыяй, асабліва хто не чытаў, і добра заляціць тым, я думаю, каму падабаюцца творы Лема, братоў Стругацкіх ці блізкіх да іх. Мне зайшло. І гэта не гульня ў шырокім сэнсе, бо, паўтаруся, геймплей тут больш для таго, каб зацягнуць вас у падзеі, тыпу націскай кнопку «Выкарыстоўваць», калі кажуць, ды і самае разнастайнае выбіраць розныя рэплікі да дыялогаў. Яны нават будуць уплываць на падзеі герояў. Ці зменіцца ад гэтага фінал, я не ведаю. Можа, мы прыходзім да аднаго проста рознымі шляхамі, але ж наступствы нейкіх сваіх выбараў я бачыў. Гэту гульню я параю аматарам фантастыкі. Такія праекты не гараць, не абавязкова бегчы валасы назад, ці, можа, захочаце спачатку перамагчы арыгінальны твор, і можна пакласці сабе ў жаданае і спакойна пачакаць зніжкі. Дзякуй вялікі спонсорам з Patreon і YouTube за вашу падтрымку. Нагадваю, што са студзеня ў YouTube вернуцца гульнявыя навіны ў нейкім новым выглядзе, і агулам кантэнту павінна стаць болей. Усё гэта дзякуючы вам. І калі ёсць тыя, хто хоча
яшчэ і мае магчымасць далучыцца да суполкі неабыякавых людзей, спасылкі ў апісанні. З вами быў Рудзі. Усіх і кожнага абдымаю і да новых сустрэч у YouTube і на Твічы.